Кніга прарока Ісаі, раздзел 3. Вось Валадар Госпад магуццяў адыме ў Іерусаліма і ў Юды моц і апеку. Увесь запас хлеба ды ўвесь запас вады, сілача і ваяра, суддзю і прарока, вешчуна і старца, пяцідзесятніка і магната, і раднага, і чараўніка, і разумнага запявалу, і дасць ім за князёў юнакоў, і хлапчукі будуць панаваць над імі. І ўзбурыцца народ, чалавек на чалавека, ды кожны на блізкага свайго. Хлопчык будзе нахабна крычаць на старога, ды прастак на радавітага. Схопіць нават мужчына брата свайго ў доме бацькі свайго. А дзень не маеш? Будзь нашым кіраўніком, вазьмі ў рукі гэтую руіну. Усклікне ён у той дзень і скажа: « Я не лекар, у маім доме няма хлеба, няма адзення, не стаўце мяне кіраўніком народа. Бо упаў Ерузалім, і Юда ў заняпад прыйшоў, бо словы іх і задумы іх супраць Господа, а таму правакуюць яны вочы велічнасці яго. Бо выраз твараў іх абвінавачвае іх, як Садом абвяшчаюць яны свой грэх і не хаваюць. Гора душы іх, бо ліха аддадзена ім назад. Скажыце справядліваму: добра, бо будзе спажываць плод задум сваіх. Гора бязбожніку за ліха, будзе яму адплата. О мой народзе, дзіця яго прыціскае, і жанчыны над ім пануюць. Народзе мой, тыя, хто кажа, што ты шчаслівы, яны ашукваюць цябе і разбураюць дарогу хады тваёй. Падняўся Госпад, каб абвінаваціць, і стаіць, каб судзіць народы. Госпад прыйдзе на суд са старэйшынамі народа свайго, з князямі сваімі. Гэта вы спустошылі вінаграднік і нарабаваныя ў беднага у вашых дамах. Чаму ж вынішчаеце вы народ мой, ды абліччы убогіх засмучаеце, кажа Госпад, Бог магуццяў. І сказаў Госпад: за тое, што ўзняліся дочкі сіёнскія ў пыху і ходзяць, выцягваючы шыю і кідаючы вачамі, ступаюць малымі крокамі ды звоняць бразготкамі на нагах, Госпад дасць, што лысымі стануць чарапы дачок Сіёна, і адыме Госпад у іх валасы. У той час забярэ Госпад аздобу чаравічкаў і паўмесячыкі, завушніцы, бранзалеты і вэлюмы, дыядэмы і ланцужкі ля ног, і стужкі і бутэлечкі на духмянасці, і пярсцёнкі і аздобы для ноздраў, дарагія шаты і накідкі, і шалі, і торбачкі, і люстэрачкі, і тонкую бялізну, і наміткі ды сукенкі. А будзе замест паху смурод, замест пояса вяроўка, замест прычасанага чуба лысіна, замест багатай вопраткі цесны мяшок, замест красы выпаленая пляма. Мужы твае пагінуць ад меча, і волаты твае у баях на вайне. Загалосяць і жалобай адзенуцца яе брамы, і спустошаная сядзе яна на зямлі.